Вітаем, сябры. Прывітанне. Хутка наступае Новы год і надыходзіць час падводзіць ітогі года. На нашым канале мы таксама маем магчымасць падвесці вытокі і ітогі гэтага года. У гэты добры год мы абзавяліся гэтым каналам. І мы дзякуем усім падпісчыкам, якія з намі ў гэтым годзе. Наша аўдыторыя расце, развіваецца. Мы шукаем новыя магчымасці развіцця беларускамоўнага трэвел-блога, кемпінг-блога і развіцця беларускамоўнага асяроддзя. Мы спадзяемся, што вам падабаліся нашыя вандроўкі, нашыя кемпінгі. Вы глядзелі іх з асалодай, бо нам яны таксама спадабаліся, так, Арцём? Да, нам вельмі спадабалася, што мы вандруем разам, маем такую магчымасць, што мы у Беларусі ў гэтым годзе паглядзелі некалькі новых мясцін. Былі ў старых мясцінах. Арцём, у нас было больш за 10, а мо 20 выездаў у гэтым годзе. Мы пачалі яшчэ ў вясну, улетку было шмат вандровак розных, кемпінгі больш. Прырода, возера, рэчкі, гарады таксама былі. Ой, у лесе колькі мы пабывалі. Мы былі ў гістарычных мясцінах, а вандроўка ў старую часць Менска, якая зараз з'яўляецца гарадзішчам, там, дзе Менскае гарадзішча, і два вельмі цікавых незвычайных музея, гэта новы крок у развіцці канала. Ну так, мы з табой нібыта эксперыментатары у 25-м годзе. Пачалі канал, назбіралі некалькі відэо і вырашылі іх выкласці. Шукаем, што спадабаецца беларускамоўнай аўдыторыі. Але, па-першае, канал падабаецца нам самім. Таму мы яго і робім. Нам вельмі прыемна, што ён падабаецца таксама яшчэ іншым людзям. Так, нам вельмі прыемна, што ён падабаецца нашым падпісчыкам. І ў гэтым відэо мы хацім вас павіншаваць з надыходзячымі святамі, пажадаць вам усяго найлепшага ў новым годзе, каб у вас былі новыя сцежкі, падарожнічалі вы не толькі разам з намі, але і самі па сабе адкрывалі для сябе новыя прасторы ў Беларусі і пашыралі беларускамоўнасць у асяроддзе. Перадаём вітанькі нашим падпіснікам з Беларусі, Германіі, Польшчы, Украіны і нават з Перу. Калі каго-небудзь пазабылі, не Выбачайце. Выбачайце нас. Але мы маем даволі шырокі агляд нашых ролікаў, нягледзячы на невялічкі канал. Мы будем развівацца і далей. Таму віншуем з Новым годам, з прашэдшымі і надыходзячымі калядамі. Віншуем. Дзякуй за ўвагу.